Мы асабістыя навіны яшчэ не абмяркоўвалі апошнія 2 месяцы, но мы тут, каб абмеркаваць навіны для падкаста. Факт. Итак, з вами Ксюша і Люба, і гэта падкаст, таму што мы так сказалі. And we are back! Да, што ж, так, ладно, мы, напэўна, хуценька пачнем. Спадзяюся, што ў вас таксама ва ўсіх усё добра. Мы вельмі рады зноў вярнуцца. І сёння мы будзем абмяркоўваць некалькі тэмаў. І сярод іншага апошнія, якія з'яўляліся ў нашай стужцы, так сказаць. Вот. І да, і пачнем мы, напэўна, з гераінавага шыка, а дакладней яго вяртання. І ўсіх гэтых фоткаў знакамітасцяў, у якіх проста бачныя там ключыцы, якія вельмі худыя, якія, ну, дакладна не былі такімі раней. І у якіх бачна ўсе косткі, можна пералічыць. Я хочу сказаць, што гэтыя тиктокі з актрысамі і зоркамі Голлівуда і спявачкамі пачалі трапляцца ў мяне дастаткова даўно, год таму, і яны мяне жорстка здзівілі, тому што ну як так? Толькі з'яўляюцца мадэлі розных целаў у брэндаў, там Ліндэкс, напрыклад, я вось ведаю іх мадэлі на сайце абсалютна розныя, усё больш размаўляюць пра здароўе, што здароўе не залежыць ад таго, там колькі ты важыш. І тут Голлівуд вырашае, што ён не хоча ісці ў гэтым напрамку, ён хоча ісці ў зваротным, вяртацца да 2000-х. Вось. Ну і напэўна адразу пра каго мы маем на ўвазе, да? Першай Так, пра так. гэта размаўлялі, я тады скажу пра Арыяну Гранде, прычым я заўважыла, пра гэта размаўляюць і ўвогуле пра вяртанне гераінавага шыка з 2023 года. Ну я так падумала, што в цэлым напэўна гэта нікуды далёка і не сыходзіла ўся гэтая размова пра худабу. Вось, і недаўна яна выпусціла кліп новы, дзе ты заходзіш на YouTube, і там все каментары пра я асуджаю ёй сям'ю, што ёй не дапамагаю, тыпу дзе ёе каманда, тыпу у яе дакладна анарексія, Арыяна, мы хвалюемся. Ну і яе рэакцыя была проста типа все, челы, я больш не выходжу в паблік, вы мяне дасталі. Трэш. Ну там реально страшна глядзець. Да, да, я таксама бачыла. Больш за тое, я таксама, калі вось гэта ўсё гугліла, я даведалася, што артыкулы пра вось вяртанне гераінавага шыка пачалі з'яўляцца нават не то, што ў 23-м, у 22-м годзе, Да, то бок да. дастаткова даўно. І ўсе абмяркоўвалі, што вось там вяртаюцца, там, не ведаю, штаны з нізкай пасадкай, значыцца, зараз зноў будзе худаба, значыцца, там тое-сёе. Вось. І ну гэта для мяне стала, напэўна, нейкім адкрыццём, таму што да гэтага я жыла таксама ў нейкай бодзіпазітыўнай бурбалцы, калі так можна сказаць. І проста, ну, калі вось быў гэты Оскар, і ўсе гэтыя селебы там з'явіліся, і з'явіліся ўсе гэтыя фоткі, і гэта было, ну, была не толькі Арыяна Гранде, гэта яшчэ Да. Дэмі Мур, Алекса Дэмі, гэта которая з эйфаріі. Вось. Ну, я як бы і калі ты глядзіш і ты бачыш ужо людзей у такой колькасці, то гэта стварае абсалютна іншае ўражанне. І гэта праўда страшна, таму што нават здаровыя худыя целы так не выглядаюць. А я ведаю, што я кажу. Вось. І пры гэтым гэта сапраўды можа стаць для кагосьці, ну, як бы прыкладам, што ну Да. так. І гэта так і адбываецца проста таму, што калі доўга нешта транслюецца ўвесь час, для цябе гэта проста становіцца нормай. І ну і ты ўжо рэальна думаеш, што ну худаба, там прыгожая худаба, яна выглядае так, таму што гэта Голлівуд, таму што гэта акторкі Голлівуда, таму што яны вось прыгожыя і паспяховыя. І я ўпэўненая, што ну вялікая колькасць людзей, у якіх ёсць нейкія ці праблемы з самаадзнакай, ці проста нейкая неўстойлівасць да іншых меркаванняў. І ў цэлым там нейкая больш нізкая здольнасць нешта аналізаваць, ну яны праўда будуць глядзець на гэта і казаць: да, я так хачу. Я ўжо бачыла такія каментары ў соцсетках. Не, гэта трэш. Потому што ну мяне гэта вельмі пужае, мяне пужае. Я как бы мы да гэтага зараз прыйдзем,
Дзе тут тое, што яны робяць што хочуць, а дзе яны публічныя фігуры, знешнасць, меркаванне і дзейнасць якіх уплывае на вялікія масы людзей. Але вось апошняе вось толькі з'явілася пра галоўную гераіну Вэнсдэй, падаецца Джэну Артэга, якая сказала, што яна як дзіцёнак магла на сеце фільмаў нават ваду не піць, не прасіць і гэтак далей. Ну і зараз яна таксама вельмі моцна пахудзела, і пад гэтым інтэрв'ю зноў ж такі каментары толькі пра тое, што адбываецца і чаму вось яна такая. Ну меня тут праўда, у меня тут два крэсла, тому что ну гэта ну так не робяць напэўна пад відэа з мужчынамі, ніхто не каментуе настолькі іх знешнасць, ніхто настолькі іх не разглядае ўсе гэтыя косткі і гэтак далей, але з іншага боку яны не скідваюць вагу да жыццёва апаснай, напэўна, ну тыпу гэта какой-то все ж таки прикол жаночых стандартаў прыгажосці. Ну, я не ведаю. Так. Ну, для мяне гэта таксама вельмі тонкая мяжа пра тое, што ну, а дзе ўвогуле ты можаш як бы рабіць заўвагу наконт як бы іншага цела і дзе не, Да. асабліва ўлічваючы, што ты там не ведаеш, што ў чалавека адбываецца. То бок так мы можам Мгм. як бы зрабіць ну, нейкі як бы нейкую выснову, што калі столькі людзей, столькі акторак, Мгм. то напэўна гэта ну нешта сістэматычнае, можа быць гэта азэмпік, можа быць яшчэ што-небудзь, але ну насамрэч у кожным індывідуальным выпадку ты не ведаеш, што ў чалавека там са здароўем і там ці гэта дыеты альбо там азэмпік, ці гэта там ну я спадзяюся, што не нейкая там іншая хвароба. Вось і як бы да, тут канешне вельмі тонкая мяжа, але напэўна, ну вось я як для сябе абіраю ну, як бы ўсё ж такі пра гэта размаўляць не ў тым плане як пра акторак і іх целы канкрэтна, а хутчэй пра тое, Мгм. што ну наколькі зараз тыражуюцца гэтыя вобразы і наколькі зараз стала гэтага шмат заўважна. Э, Да. ну і хутчэй пра гэта. Хутчэй, ну, як пра нейкую эстэтыку, пра нейкі трэнд, але, канешне, тут вельмі тонкая мяжа, і мне здаецца, ніхто не дасць табе на гэта адказу. Да, і яшчэ мне, конечно, цікава, я разумею, што ніколі не даведаюся адказу, што адбываецца ў гэтым сусвеце кіно, фільмаў і тыпу знаменитых людзей, што ў жанчын ёсць неабходнасць худзець да знікнення. Таму што ну, калі ты глядзіш на фота, ну людзі праўда знікаюць. Ну тыпу пра гэта, дарэчы, ёсць в адных з кніжках, якіх мы абмяркоўвалі мінулы раз пра знікнення жанчын, калі ты не даедаеш, ты становішся ну непразрыстай, на цябе становіцца так мала, што цябе вельмі лёгка адсунуць, праз цябе пераступіць і гэтак далей. Вось чаму ёсць такая неабходнасць і як зрабіць так, каб гэтай неабходнасці не было в нашым звычайным жыцці звычайных людзей. Вось. Дарэчы, Арыяна Грандэ вельмі цікавыя рэчы казала ў гэтым сваім інтэрв'ю пасля відэакліпа, што вы ведаеце, тыпу, то, што я зараз такая худая, не значыць, што я вельмі здаровая, тому што калі у мяне было больш вагі, я таксама не была вельмі здаровай. Ну, тыпу, здароўе гэта ўвогуле не пра тое, колькі у вас вагі, сказала яна, што вельмі разумная думка, але ўсё роўна пужае. Але залежыць. Ну, Да. ну, это таксама вельмі як бы так не залежыць, але ну так людзі паміраюць ад анарексіі, Да. і там, так у людзей могуць быць праблемы, калі ў іх ёсць лішняя нейкая вага, ну тыпу. Таму тут ведаеш такое, як звычайна, карацей кажучы, няма простых рашэнняў. Да. Вось я яшчэ бачыла відэа ў соцсетках пра тое, што зараз у цэлым стала папулярная эстэтыка нежывога, і мяне вельмі ўразіла гэтая думка. Вось ну таму што фактычна Мгм. вось такое пахудзенне, дзе ў цябе бачныя косткі, дзе ўсё выступае, Мгм. гэта ну рэальна гэта не стан жывога здаровага арганізма там з румянцам, умоўна Мгм. кажучы, да, так. І вось там гэта абмяркоўвалася у дадатак плюс тое, як пазіруюць для фотак зараз
у прыватнасці хутчэй зноў жанчыны, праўда. Вось і там пра тое, што знік эмацыйны выраз твару, як бы нейкі, стаў такі твар вельмі раўнадушны нейкі, абыякавы, вось без эмоцый. І там, карацей, усё зводзілася ў адно, што тыпу вось карацей, да, што зараз папулярная эстэтыка смерці. Вось і мяне вельмі ўразіла гэтая думка. Карацей, так. Вось і я думаю пра тое таксама, наколькі гэтыя трэнды адлюстроўваюць нейкія працэсы ў грамадстве, вось і наколькі яны звязаныя, калі гэта, напрыклад, эстэтыка нежывога, наколькі это звязана агулам з крызісам нейкіх агульначалавечых каштоўнасцяў, з тым жа, не ведаю, развіццём тэхналогій і AI, што таксама нежывое і таксама нейкі ўжо футурызм такі свайго роду. Вось калі гэта пахудзенне, наколькі гэта звязана зноў з правым паваротам і з абмежаваннем правоў жанчын, таму што мы вось у ранейшых выпусках абмяркоўвалі, што як бы у кнізе міф пра прыгажосць ёсць такая гіпотэза, што чым больш як бы жанчыны становяцца як бы моцнымі і чым больш у іх правоў, тым больш становяцца жорсткімі стандарты прыгажосці, і адбываецца заўсёды рана ці позна гэты адкат назад. Вось і калі гэта, напрыклад, безэмацыйны твар, то таксама наколькі гэта звязана, напрыклад, з недахопам міжасабовай камунікацыі, альбо з тым, з іншага боку, гэта можа звязана з тым, што дзяўчаты проста змарыліся ўвесь час, калі ім кажуць усміхацца на фотках і быць мілымі, і можа гэта таксама своеасаблівы пратэст. Ну, карацей, вельмі цікава пра гэта разважаць. У мяне няма нейкага адзінага адказу, але вельмі цікава разважаць пра тое, ну, як бы, якія ўвогуле працэсы ў грамадстве і ў свеце гэта адлюстроўвае ўсё. Мне было вельмі цікава паслухаць. Ну, у сэнсе, таму што, канешне, калі я думала, чаму гэта адбываецца, я думала хутчэй пра тое, што медыцына становіцца больш дасяжнай і такой для кагосьці яна становіцца больш дасяжнай, для кагосьці не, але збольшага у цябе больш варыянтаў ёсць атрымаць таблеткі, якія дапамогуць табе пахудзець, і яшчэ нешта там, ін'екцыі, уся гэтая індустрыя прыгажосці, адаптывак, хірургіі і гэтак далей. Ну, збольшага праз развіццё агульнай медыцыны яна таксама развіваецца, плюс гэта бізнес малы, які таксама в Европе актыўна развіваецца, куды пераехала, ну, там шмат майго акружэння. І ну, яна цісне ў тым ліку рэкламай, неабходнасцю гэта ўсё рабіць і гэтак далей. І я думала пра тое, што ну как бы гэта становіцца проста рэчю, якую ты робіш, і асабліва пра гэта не думаеш, ну нават на ўзроўні штодзённага жыцця. Плюс как бы в сусвеце, дзе жанчыны выходзяць на рынак працы і збольшага пачынаюць больш актыўна удзельнічаць у жыцці грамадства, падвышаецца канкурэнцыя. Ну, как бы калі ты не аналізуеш крытычна адаптыўкі і гэтак далей, то хутчэй за ўсё з'яўляецца больш моцнае імкненне да іх, ну і тым ліку да пахудзення, як да стандарта зараз. Ну, а чаму пахудзенне стандарт? Мне спадабалася тое, што ты, канешне, распавяла. Мне асабліва падаецца, што гэтая цытата з кнігі пра міф пра прыгажосць вельмі добра адлюстроўвае, што адбываецца. Дарэчы, кніга геніяльная. Я раю яе апошнія некалькі месяцаў прачытаць абсалютна ўсім. У меня есть папярова, якую я хутка планую па руках даць, таму што, ну, абсалютна геніяльна. Дзяўчатам must have Просто. Реально. Да. Да. Да, ну, да пытання прычынаў, мне здаецца, яшчэ гэта, ну, я б не думала пра нейкую прям дасяжнасць аховы здароўя. Мне здаецца, што асабліва калі казаць пра Амерыку. Вось мне здаецца, што ўсё адно вось гэты тренд зноўку, як у той кнігі, ўсё пачынаецца з гэтых вышэйшых класаў. Вось і власна кажучы, таму што ім гэта больш дасяжна. І вось увесь гэты тренд уводзіцца імі, і пасля проста калі ну нічога там не зменіцца, верагодна праз некалькі гадоў мы ўжо заўважым, што табе як
там зараз прапануюць такая: ой, ну схадзі вусны пад калі што табе, ну Да, ведаеш, да, вот з такога можа быць будуць прапаноўваць так аземпік, типа, ой, ну аземпіка прымі там вообще фігня. Вось, ну і карацей кажучы, да, я ну таксама бачу ў гэтым руку капіталізма небачную. да, 100%. Вот, таму што, ну, как бы, таму што, да, з'явіўся гэты лек, аземпік, і ў цэлым катэгорыя лекаў для пахудзення. І, ну, трэба ж іх камусьці прадаваць в канцы Да. да канцоў. Не ўсе ж прымаюць іх чыста па паказаннях, таму што ў іх сапраўды ёсць лішняя вага, і ім сапраўды там цяжка неяк са здароўем. А так то трэба ж камусьці прадаваць. Да. Вось, і зараз будзе гэты тренд на худабу. Я думаю, што, ну, нормально продадуць там, так сказать. Я толькі пачала ўваходзіць в тренд бодзе нейтральнасці і тыпу любові да свайго цела. Я не гатовая мяняць тренды так хутка. Я, ну, Ой, я, па-першае, не гатова, па-другое, мы яшчэ сёння абмяркуем тыпу крытыку фільмаў і фільмы і гэтак далей. І вось я калі на гэта ўсё гляджу, плюс наколькі развіты зараз соцсеткі, распаўсюд інфармацыі, у меня ёсць такое ўнутранае жаданне, каб людзі апынуліся больш устойлівыя да таго, што адбываецца ў Голлівудзе, умоўна. Вось, каб людзі больш актыўна супраціўляліся гэтым, тому што мне падаецца, што збольшага як быццам так і адбываецца. Ну гэта такая мая гіпотэза, хутчэй, чым нейкае назіранне. Я разумею, што я могу памыляцца, але мне вельмі хочацца, ну как бы у меня есть гіпотэза, што магчыма гэта зараз будзе не настолькі, не ведаю, лёгка распаўсюдзіць нейкія нездаровыя стандарты, таму што, ну, па-першае, і фемінізм больш устойлівы ў еўрапейскім грамадстве, нават нягледзячы на правы павароты, і інфармацыя зараз распаўсюджваецца з аднаго боку і з іншага. Вось, таму я спадзяюся застацца в трендзе будзе нейтральнасці і што, магчыма, гераінавы шык ўжо не атрымае ці ён дакаціцца да нас пазней, ну, в Европу, асабліва ва ўсходнюю. Паглядзім. Так, ну тут як бы таксама з якога боку паглядзець. Мяне з аднаго боку радуе гэтая ўся рэакцыя пад відэа і пра тое, што ну, Да, людзі да. абмяркоўваюць, што гэта типа не окей. Вось, і гэта вельмі крута, што ну ўжо нейкая крытыка прысутнічае. І так, што ёсць соцсеткі таксама і нейкія іншыя крыніцы інфармацыі. Але як бы з іншага боку, соцсеткі, напрыклад, ты ж, ну, яны працуюць алгарытмамі. І то Мгм. бок ты можаш сядзець у бурбалцы, дзе гэта крытыкуюць і як бы і бачыць жанчын са спортзалі толькі тых, якія там сабе мышцы накачваюць. Да. А можаш як бы сядзець у бурбалцы, дзе табе будуць расказваць, як пахудзець да 40 Мгм. кілаграм. Вось. І, ну, і вот якраз такі мне падаецца, што у гэтым нават ёсць нейкая небяспека соцсетак, таму што Мгм. цябе проста заносіць туды, чым ты пачынаеш цікавіцца. І ну як это, напрыклад, з алгарытмам тиктока асабліва добра Это, працуе, ты да, лайкнуў одно відэа, всё, у цябе все відосы просто ну по тваёй тэме. Таму да. як бы тут як паглядзець і ну рэальна мне застаецца спадзявацца на нейкае крытычнае мысленне, што сапраўды гэта тренд, ну як бы што гэта не пытанне часу, калі гэтая новая такая худаба Мгм. стане нейкай нормай ці эталонам, а што ну праўда нейкае крытычнага стаўлення хопіць на тое, каб так не адбывалася. Да. Вось. Дарэчы, хочацца сказаць пра гераінавы шык, што зараз таксама ўсе абмяркоўваюць, што ікона гераінавага шыка Кейт Мос у 90-е выглядае нават больш здаровай, чым селебы зараз, якіх мы бачым фатаграфіі. І ўсе абмяркоўваюць, што вось наколькі змяніліся стандарты, што ну тады здавалася гэта нейкая нерэальная худаба, а зараз яна ўжо выглядае ну рэальна ў параўнанні як ну, проста здаровы, але худы чалавек. Вось і ну гэта сапраўды здзіўляе. Хочется тут как-то завершить на доброй ноте, типа слухать свое тело, кушать, не арыентавацца на кагосьці іншага. Так, апошняе таксама дадам, я бачыла TikTok,
Карацей, дзяўчына такая кажа, што тыпу у мяне зараз будзе агляд на булку, таму што я наглядзелася вось усіх гэтых відосаў пра вяртанне гераінавага шыка. Мгм. Мне стала страшна, таму у мяне будзе агляд на булку. Ну, булка выглядала праўда смачна. Вось, ну карацей, гэтага вам усім і зычу, так сказаць. Клас, назовем гэтую рубрыку агляд на булку. Казала, што цябе вельмі змянілася ўспрыняццё, калі ты нейкія кніжкі прачытала. Што ты можаш сказаць на гэты конт? Так, ну, вельмі актыўна пачала, но таму што рэальна міфы пра прыгажосць, як мы ўжо сказалі, вельмі класная кніжка. Блін, нам не Пейце, плацяць. пейце кожны раз, калі вы чуеце ад нас слова злучэнне міф пра прыгажосць. Да, ніхто не даглядзіць, гэта выпуск трезвый. Сэнс у тым, што, па-першае, мне спадабалася, як там апісваецца ўся гэта індустрыя прыгажосці і касметалогіі, і я пачала больш крытычна асэнсоўваць, што я раблю. Я прям памятаю, што на тыдні, калі я дачытала кнігу, я паехала да сваёй касметалагіні і гляджу, яна прадае мне крем, ну, класны крем, на ім напісана, тыпу, anti-imperfections. І я адразу подумала, а хто придумаў, што гэта, ну, карацей, адразу я узгадала увесь гэты маркетинг, брэндинг, што мы ўвесь час змагаемся самі сабой. Ну і пачаліся вось такія дробязі ва ўсім. Напрыклад, доктар нешта мне кажа, а я на яго гляджу і такая: а вось вы гэта кажаце па мужчынскіх стандартах медыцыны, типа іншых само сабой няма, таму, канешне, па мужчынскіх. Пра índex масы цела я гляджу, так как шмат спорт контента, калі жанчыны пішуць пра індекс масы цела і асабліва кажуць, што вось мне паставілі ажырэнне, я такая: моя дарагая, табе гэты тлуш в тваім целе патрэбны, каб жыць, адчуваць сябе сексуальна і гэтак далей. Ну і сама сабе гэта кажу, таму што сама з сабой я таксама веду размовы у тым ліку. Ну і проста я заўважыла, што збольшага іншую тэму хацела выпадкова прыйсці, але і я заўважыла яшчэ, што трэба прысвойваць сабе сваю жаночны, што ты жанчына. Жаноцкасць. Жаноцкасць, дзякуй. Карацей, я заўважыла, што мы часта, калі размаўляем, ну там я кажу пра сябе ў нейкіх мужчынскіх формах, тыпу, калі ты нешта распавядаеш, асабліва ты кажаш: і ты такой, і я пайшоў, тыпу, і ты павінен. Вельмі шмат такога я заўважыла за сабой, пачала заўважаць за іншым в кіно, само сабой, калі звяртаюцца да гайс, мэйц, ну гэта умовы ушыты вельмі часта, в які, тыпу, калі в пакоі жанчыны і мужчыны ты абагульняеш да мужчынскага роду. Да, кажы. Да, я кажу, такая ж за, таму што я таксама гэта заўважаю і ўжо вельмі даўно за сабой, і я гэта ніяк не магу прыбраць. Больш за тое, ну карацей, у мяне вельмі шмат у асяроддзі жанчын, дзяўчын, і як бы, ну, ўсё блізкае асяроддзе это пераважна, тыпу 90% жанчыны. І я часам, калі пішу, там мы з кімсьці абмеркавалі. І вось я, допустим, от добра было б напісаць сяброўкамі, ну таму што там няма сяброў, там, ну, былі сяброўкі, тыпу. І табе ўсё адно хочацца напісаць у мужчынскім родзе. Да, І да. я да гэтага часу з гэтым змагаюся. Я таксама. Я часта кажу, напрыклад, пра сябе, калі ў мужчынскім родзе, я пасля проста спыняюся, выпраўляю на жаночы, працягваю размаўляць і нешта пісаць і гэтак далей. Ну таму што я вырашыла, какого хера? Вось. І асабліва мне складана, калі я нешта распавядаю мужчыне, таму што, ну, тыпу, ты распавядаеш і типа, ну, і ты павінен, а пасля такая: і ты павінна, і кажу далей, ну, вось так. Ну, таму што мне падаецца, гэта актам мікрафемінізма, які насамрэч вообще не мікра. Ну, тут можна паспрачацца, ці фарміруе тое, як мы размаўляем нашу свядомасць. Вось. Я лічу, што так. І я лічу, што так. Ну, ёсць людзі, якія не лічаць, но сорі, бачыце, у нас меркаванні сыходзяцца. Да. Таму мы вядзем гэты падкаст. Вось, ну да, і вось неяк так, да. А ў цябе як? Што?
У мяне, карацей, кажучы пра кніжкі, я раптоўна заўважыла недавно, што ўсё, што я прачытала за апошні час, гэта ўсё жаночага аўтарства. Тыпу, і гэта пачалося, ну не я адразу скажу, я не супер шмат чытаю, як бы у лепшым выпадку гэта зараз будзе адна кніжка в месяц, у горшым нават менш. Вось і я вось недавно заўважыла, што як бы ўсё, што я прачытала за апошні час, гэта ўсё жаночае аўтарства. І я была вельмі здзіўлена, гэта было не спецыяльна зроблена, просто так атрымалася па нейкай прычыне. Магчыма, усе нашы гэтыя гутаркі за усе гэтыя жаночыя тэмы, так сказаць. Да, магчыма, гэта паўплывала неяк падсвядома, я не ведаю. Але вось такі факт. І я пачала заўважаць, наколькі сапраўды ува мне шмат мужчынскай оптыкі і наколькі шмат я там чытала ці глядзела нешта створанае мужчынамі і такая: ну да, так і трэба. І таму калі былі кніжкі як бы жаночыя, якія вот я зараз прачытала, для мяне было ну ладно, у некаторых момантах гэта было не так ну моцна заўважна, а ў некаторых момантах было прям вельмі заўважна, там пра якія рэчы размаўляюць, на што Мгм. акцэнтуецца ўвага, наколькі як бы эмацыйна глыбокая нейкая кніга. Як там паказваецца, калі гэта галоўная гераіня жанчына, як бы як паказваюцца там яе перажыванні. І гэта ўсё абсалютна апынулася па-іншаму. Я не ведаю, можа быць, канешне, для кагосьці это была відавочная рэч, але тыпу мне рэальна здаецца, вось у мяне за гэтыя паўгады, што я так чытаю, у мяне змянілася вельмі оптыка нейкая, як я гляжу. Я нават перагледзела свае вось гэтыя любімыя кніжкі і зразумела, што тыя кніжкі, якія мне падабаюцца і напісаныя мужчынамі, я ўсё адно там вымушаная супастаўляць сябе з героем мужчынам, таму што там няма проста нармальных жанчын. І там усе жанчыны, нават якія мне ну хаця б трошкі падабаюцца, гэта ці какая-то містычная дзяўчына, пра якую нічога насамрэч не расказваецца, ці гэта нехта, хто абавязкова памірае, Мгм. ці ну і гэтак далей. Карацей кажучы, я ўжо маўчу пра жаночых персанажаў, якія суперстэеатыпныя і просто там адлюстроўваюць нейкую функцыю ў гэтым сюжэце. І я ўжо маўчу пра гэтыя ідэалы. Ну вось мы будзем абмяркоўваць адысею, ну вось канешне, раней, калі Гамер пісаў, можа і нармальна, што там это Пенелопа 20 гадоў чакала. Вот, ну карацей кажучы, і ну усе нейкія мадэлі, Мгм. як бы якія вось я думала, што нармальна, а аказваецца, што яны ненармальна, і гэта настолькі моцна змянілася, калі я проста запар пачала вось чытаць тое, што напісана жанчынамі. Я такая: вау. Ну, я хочу сказаць, што дзякуючы табе і іншай нашай знаёмай агульнай і іншым сяброўкам, я свядома пачала так рабіць. Я такая: блин, штосьці мае сяброўкі так робяць, трэба таксама паглядзець больш у бок жаночай літаратуры. Сапраўды я набыла сабе больш кніг, і я чытала больш жаночых кніг, таму што я ўдзельнічала ў кніжным клубе феміністычным. Вось. І пасля усіх гэтых кніг, што мы абмяркоўвалі, жаночай літаратуры, я ўзяла кнігу беларускага пісьменніка, і дзесьці усярэдзіне я такая: а чаму Што за я кніга? ну, я прачытала рэвалюцыю Марціновіча. Вось. А, Ам, Она давно у меня лежала, я вырашыла прачытаць, зрабіць перапынак ад нон-фікшана, і пад сярэдзіну кнігі я такая: так, а чаму пра галоўную гераіню я ведаю толькі, што яна красотка і працуе в рэстаране. Ну, і я расстроілась, конечно, я разумею, што гэта в кнізе не галоўнае, не ведаю. Там, напэўна, ёсць была ў гэтым задума. Но я вырашыла зрабіць як мае сяброўкі і перайсці да жаночай літаратуры, Таму што ну, хочацца глядзець на female gaze, хочацца глядзець на вельмі развітых прапісаных жаночых персанажак, і ў гэтым есть кайф, конечно. Ну і падтрымка сучаснай жаночай беларускай літаратуры і не толькі беларускай, гэта таксама акт мікрафемінізма.
Так, так. Ну і ў цэлым я б хацела б таксама рэзюмаваць, што гэта вельмі добра, калі ты можаш знайсці нейкую рэпрэзентацыю. То бок я толькі калі пачала звяртаць на гэта ўвагу і пачала больш як бы чытаць жаночай літаратуры, зразумела, наколькі рэзануюць мае ўнутраныя нейкія перажыванні, пытанні, якія я сабе задаю, пачуцці і гэтак далей, з тым, што пішуць менавіта жаночыя аўтаркі і ну, напэўна, я б сказала, з усяго, што я ў жыцці чытала, я не ведаю ніводнага мужчынскага аўтара, э, ну, з якім бы я б магла б неяк так Мгм. суаднесці свае думкі. Мгм. Гэта, канешне, лагічна, але як апынуўся, не настолькі відавочна, прынамсі для мяне. Можна пакідаць нам каментары, калі вы з намі згодныя, не згодныя. У любым выпадку нам будзе цікава пачытаць вашыя думкі і таксама ставіць лайкі, дзеліцца нашым відэа. І калі вы хочаце нас падтрымаць, то у нас ёсць Buy Me Coffee. Мы будзем вельмі радыя. І ўдзячны, дзякуй вам. А зараз да сур'ёзных тэмаў. Пяты роддом у Мінску. Я ўвогуле знайшла гэту гісторыю ўжо калі пра яе напісаў онлайнер з каментаром галоўнага ўрача. Але да гэтага ўсё пачалося з таго, што ўтрэцяе напісала сяброўка дзяўчыны, якая не па цяжарнасці ляжала ў пятым роддоме. І пры ёй як бы у яе суседкі па палаце, як бы яна застала працэс нараджэння мёртвага плода, таму што ў той жанчыны была замершая цяжарнасць і як бы і было 22 тыдні. І вось калі ў яе пачаліся гэтыя роды, гэтая дзяўчына, якая не нараджала ніколі ў жыцці ўвогуле з родамі ніяк не была знаёмая, пабегла клікаць медсястру, якая ў адказ сказала, што тыпу ну няхай яна там пасцеліць пад сабой нешта, раздвіне ногі і як бы нараджае. І ўсё. Як бы па словах дзяўчыны гэтай сяброўкі гэтай пацыенткі, якая пісала ў трэце, доктар прыйшоў толькі ў самым канцы, калі ўжо ўсё ну амаль было зроблена. Гэтая дзяўчына, у якой ніколі не было досведу родаў, пабачыла вось гэтага мёртвага дзіцёнка, мёртвага плода. І у дадатак ім яшчэ сказалі, што ну як бы яны могуць за сабой прыбраць у палаце. Такая вось гісторыя, так сказаць, такі пачатак. Ты хочаш, каб я адрэагавала, напэўна, але для мяне гэта гісторыя з фільму жахаў. Ну вот тыпу жудасцік, які я ніколі не ўключу сабе на ноч, таму што мне пасля будуць сніцца дрэнныя сны да раніцы. А жанчыны ў Беларусі жывуць гэта як сваё жыццё штодзённае, таму што наколькі я зразумела в трэц, там проста прыйшлі каментары жанчыны: а да, верю, у мяне таксама такое было, і я такое перажывала. Я таксама зайшла на онлайнер, каб пазнаёміцца з гісторыяй. Мне вельмі спадабалася цытата, не памятаю, какой я не выпісала. Нигде в нашей стране не выделяются палаты для прерывания беременности. У нас такого нет. Это нарушение прав женщин. Это галоўны доктар, і я хочу асобна разабраць яго каментар, таму што это трэш. Давай. Значыцца так, гэта цытата з каментара галоўнага доктара, які папрасіў онлайнер у яго. Гэту сітуацыю мог зрабіць горш, ну толькі такі адказ, таму што ну ладна, яшчэ у вас там такія працэдуры, ну ў сэнсе не ладна, вядома, но вы хаця б маглі б як нейкая установа неяк з гэтага публічна выйсці адэкватна. А тут ну я не ведаю, у доктара ці такое пачуццё безнаказанасці, ці ён разумее, што ў краіне няма медыцынскіх кадраў і пофіг, і яму нічога не будзе, ці ён проста яму рэальна ну да, я думаю, яму рэальна проста яшчэ і насраць на пацыентак у дадатак. Ну першае гэта такое.
У яго спыталіся, ну як бы што здарылася там з цяжарнай пацыенткай і ўсё такое. Першае, што ён сказаў, што называць гэта родамі і цяжарнасцю некорректно, потому что это не развивающаяся беременность, никакого отношения к родам это не имеет, это выкидыш, и речь идет не о ребенке, а о плоде. І я слухаю такая думаю, то бок, як рабіць аборт, так у вас там з першых тыдняў ужо гэта дзіцёнак, новы чалавек, М. і вот это вот все. А як жанчыне аказаць кваліфікаваную дапамогу і праявіць хаця б кроплю эмпатыі, ну а для жанчыны я ўпэўнена гэта траўма, тому што яна страціла дзіцёнка літаральна, хоць і там на не на апошнім тэрміне, да, вось. І ну, а тут вы кажаце, што ну у такім выпадку это ўжо не дзіцёнак, а плод. Ну так вы как бы ну разберитесь, што у вас там плод, а што дзіцёнак. Як бы цікава. Ну, далей, да, зноў акцэнт пра тое, што усе роды адбываюцца ў суправаджэнні, калі чакаюць жывога дзіцёнка, а калі як бы гэта плод, то ну сарян. Вот такі адказ там па вайбу, так сказаць, і па Мгм. сутнасці. Вось, ну я, канешне, ну жанчына Мгм. проста ўспрымаецца як інкубатар, як бы всё. Да, да. Эм, так, далей, значит, читаем. Самое главное, что женщина не завершила эту беременность в туалете, как многие это себе представляют. И на том спасибо, как говорится, не в туалете и уже хорошо. Тут патрэбны гэты мем Просто спасибо, дура. да, спасибо, дура, що не в туалеце, реально. Ну, а там, до речі, у коментарях писали, що у інших роддомах, ну, так було реально, такі речі відбувалися просто у прибиральні, що, конечно, поўны жах. І поўны жах, што табе проста нейкі мізер адэкватнага стаўлення, што типа не ў прыбіральні ты гэта робіш, табе гэта паказваюць як быццам бы вот якія мы малайцы, не ў прыбіральні ж гэта ўсё скончылася. Я ў шоку. Пра парушэнне праў жанчын, тое, што ты згадала, ну это шэдэўр. Это Калі б была просто калі б была б нейкая прэмія за самы тупы каментар, то можна было б выдаваць яе. Я думаю за гэты, таму што ну гэта, канешне, вельмі цікава, асабліва цікава, што нараджальнасць зараз у краіне не настолькі вялікая, каб ну, каб як бы не змагчы рассціліць адэкватна людзей па палатах. Ну, тыпу я праўда, я не ведаю, калі б я пабачыла, як нехта нараджае мёртвага дзіцёнка, ці ўвогуле б я б калісьці в жыцці захацела наражаць. Я думаю, што хутчэй за да. ўсё не. Вось. І ну і карацей кажучы, і гэта яшчэ пры тым, што ўсе скардзяцца пра тое, якая дрэнная дэмаграфічная сітуацыя і як мала людзей наражае і гэтак далей. Дык канешне, у вас мала людзей наражае, тому што мала таго, што і так няма ніякай стабільнасці і упэўненасці ў будучыні, так у вас яшчэ не роддом, а просто какая-то, я не знаю, жывадзёрня просто. Да. Што это такое? Ну, гэта ўся гісторыя, яна вельмі страшная, таму што нараджальнасць у Беларусі 0,6% на жанчыну. Ну там менш, як кажуць эксперты, толькі там в паўночнай Карэі і в такіх краінах, дзе збольшага вельмі мала насельніцтва. І ну і ва ўсей гэтай гісторыі как бы неабходна заахвочваць людзей наражаць там рэформы, паляпшэнне сітуацыі, нармальнае стаўленне да жанчыны, да дзяцей і гэтых далей. І ва ўсёй гэтай ну просто у крызісе дэмаграфічнай сітуацыі ў краіне публікуецца гэтая гісторыя, дзе ну вот ты вельмі трапна сказала пра жывадзёрства, тому што ну абсалютная адсутнасць эмпатыі вообще, ну, типу, адсутнасць прафесіяналізма. Я ўжо не кажу пра хоць нейкую там медыцынскую падрыхтоўку і увогуле нейкі прафесіяналізм, уменне працаваць з кліентамі. Ну і, канешне, вішенка на кропцы. Я прачытала ўсю гэтую гісторыю там пра гэтую жанчыну, якая нарадзіла толькі сам факт таго, што адбылося, што з ёй. Ці была аказана псіхалагічная дапамога,
ці пусцілі ў яе палату блізкіх сябраў, сям'ю, ее адпусцілі, ее адправілі яе не існуе. Ну, На гэтую гісторыю ёсць працяг. о не, а я хочу, о боже, я яго не ведаю, давай. Карацей, тэлеграм-канал гэтай пятай бальніцы напісаў пост пра гэта, прычым таксама цікавы пост. Ён называецца ў яго загаловак «Как рождаются слухи и почему важна проверка фактов». И там, и далее подводка такая. В последние дни в сети активно обсуждается непростая ситуация, произошедшая в нашем роддоме. Якая ситуация? Что здарылася? Да. Вядома, нічога не напісана. Класіка беларускай дзяржаўнай журналістыкі. Да, это просто классика. Вот, блин, памятаешь, у нас в универе был этот предмет некий, типа government relations. Типа, як стасавацца з дзяржаўнымі там органамі, структурамі. Вот, вот Непростая так. ситуация. Да. Карацей, ну і да, сутнасць у тым, што яны напісалі, што эмацыйныя публікацыі скажаюць рэальнасць, што з медыцынскай кропкі гледжання як бы пацыенткі былі на планавым лячэнні, і вось здарылася гэтая экстранная сітуацыя, і у палату прыбеглі доктар і медсестра і аказалі дапамогу адразу на месцы. Вось, напэўна, то, што яны на пачатку сказалі нараджайце, ну, раздвигайте ноги и нараджайце, это таму што, як яны тут напісалі, сітуацыя развівалась стремительно. Ну, напэўна, яны проста не паспявалі дабегчы. Вось. Напісалі, што была атрыманая псіхалагічная дапамога, што пацыентка яе што яна не атрымала, што ёй прапанавалі псіхалагічную дапамогу. И итог: врачи и медсестры оперативно справились со своей главной задачей, спасли здоровье человека. Женщина уже написала искреннюю благодарность врачу больницы. Ну, вот как-то так. Навілі Так з іншага что, сусвету просто. да, мало таго, што па апісанні выпадак абсалютна адрозніваецца, так яшчэ ў іх все хорошо, планавае лячэнне, і все І ўсім падзяка дапамаглі. галоўнаму доктару, які не Э, парушае правы жанчын. Так, но больш за ўсё мяне за той падзякай я просто думаю пра тое, тыпу, ну, а як ты не напішаш? Ну, тыпу, усе часта размаўляюць пра тое, што ну, жанчыны, праўда, часта баяцца ці скардзіцца, ці пісаць нешта, асабліва, па-першае, ва ўразлівым стане, а ўсе рэчы з родамі звязаны, гэта вельмі ўразлівы стан. Па-другое, таму што ты думаеш пра тое, што калісьці, магчыма, табе прыйдзецца прыехаць у гэтую ж бальніцу і камунікаваць з тымі ж дактарамі, і вось гэта ўсё. Таму вось гэта проста пра падзяку. Мало таго, што это настолькі неадэкватна гучыць, ну, тыпу, жанчына страціла дзіцёнка, хто ў такім стане будзе пісаць падзяку? Ну, проста пра гэта нават падумаць. Да. Вось, а тут яна падзяку напісала. За што? Ну, типа, то бок это гучыць абсалютна нерэалістычна. Мне страшна ўяўляць, ну, які быў ціск, калі яна праўда напісала гэтую падзяку. Ну, шмат як бы невядомага з гэтага. Вядома, што сама жанчына каментаваць, канешне ж, усё адмовілася, што таксама база для Беларусі, таму што ты не ведаеш, калі ты лішні раз каму пракаментуеш і з'явяцца праблемы не ў чалавека, які сапраўды зрабіў нейкую фігню, а ў цябе. Ну да, і я просто прачытала гэты пост, думаю, ну, база, проста база, канешне. Іншых словаў няма. У мяне няма больш увогуле слова. Гэта вельмі страшная сітуацыя. Мне ўвогуле асобна незразумела вось гэты прыкол, што чаму жанчынам, якія нараджаюць, нічога не тлумачаць.
Мгм. Типу, што адбываецца, якія з імі праводзяць маніпуляцыі. Мне падаецца, это так страшна, што ну у цябе ўнутры нехта сядзіць, хто павінен вылезці. Ты ну табе балюча, ты як бы не зусім в адэкваце, а ў дадатак з табой праводзяць маніпуляцыі, проста ну і ты не можаш нічога пракантраляваць, табе нават не тлумачаць, што адбываецца. Да. Вось. У мяне ведаеш, у мяне асацыяцыя, я карацей паглядзела недаўна першую серыю дома цмока. І гэта адзіная серыя, якую я паглядзела. І там карацей у першай серыі з жанчыне разразаюць жывот, каб з яе дастаць дзіцёнка. Мгм. Вядома, як бы у такіх рэаліях яна ад гэтага памірае. І гэта адбываецца такім чынам, што это таксама, вядома, вырашаецца з мужам недзе там, ну, который хоча спадкаемца сабе. Яе проста як бы трымаюць, прывязваюць, і Мгм. ёй кажуць з разряду: «Мы табе дапаможам пазбавіцца ад плода». Вось і ну і гэта страшная сцэна, і я проста калі вось чую пра нейкія маніпуляцыі, у мяне адразу цяпер узнікае гэтая асацыяцыя. Хаця ну так-то это фэнтэзі, Мгм. дзе ну прыкладна сярэднявечны час, а так-то гэта Беларусі 2026. Вось, ну такія справы. Трэба будзе зрабіць дысклеймер гісторыі жахаў, триггер, ворнінг, смерць, кроў, дэпрэсія. Я памятаю уже шмат год таму, мне падаецца больш за 5 год таму я даведалася пра шоў для мужа. Ну, і ты сядзіш в Беларусі, чуеш усе гэтай гісторыі, і я ўжо не ведаю, ці так гэта ну сышло в мінула ці не. А шоў для мужа гэта калі ты нараджаеш дзіцёнка, тебе зашываюць разрыў вужэй, чым твая анатамічная форма, каб у сексе мужчыне было больш прыемна. Ну і гэта вельмі карательны метад, які выклікае ну боль і гэтак далей. І не буду паглыбляць, мне падаецца, мы уже зашлі занадта в цёмныя тэмы. Вось я памятаю, што я сижу і думаю, мы тут материмся так, ну вы поняли. Да, я, дарэчы, чытала каментар таксама пад усімі гэтымі пастамі. Там быў таксама каментар пра шоў для мужа. То бок, ну і там уже у жанчыны былі цяжкія роды, і яе ўжо зашывалі, калі яна як бы была без свядомасці. І толькі калі яна прачнулася, ёй сказалі: «Ой, мы тебе шовчик сделали Да, лишний». Вось, так што ну нет, напэўна, ну у сэнсе я не ведаю, канешне, калі яна наражала, мгм. але напэўна гэта не настолькі далёка, Да, да. Я таксама думаю, як што мы гэта звыкліся думаць. Тыпу часта медперсанал кажа пра тое, што у нас не хапае кадраў, гэтак далей. І я, канешне, вельмі разумею. Я сама нейкі час працавала, так сказаць, у медыцынскай сферы. Вось і мне праўда, ну вельмі шкада тых дактароў, якія перапрацоўваюць і гэтак далей. Але мне падаецца элементарна, як мінімум тлумачыць, што адбываецца чалавеку на родах, гэта цалкам рэальна, калі ты ўжо і так там прысутнічаеш асабліва. Ну як быццам бы да. да. І гэта проста мінімум, ну ў цэлым нейкі мінімум чалавечай эмпатыі, это ну проста тое маленькае, што ты можаш даць. Нават калі ўжо ну вось рэальна нават падумаць чыста з пункту гледжання публічнай камунікацыі, нават калі ўжо рэальна здарылася такая фігня, нехта напісаў в трэц, навошта галоўнаму доктару даваць такі каментар? Ну, тыпу, чаму ўвогуле галоўны доктар чалавек, які не ўмее камунікаваць з медыя і падбіраць словы, тыпу, відавочна, ён тады і з пацыентамі не ўмее камунікаваць. Карацей, шмат пытанняў, мала адказаў, як заўсёды, але шчыра сказаць, нічым не здзіўлена. З Да. харошага я пабачыла трэц. Карацей, як ты бачыш, я шмат чытала трэц па гэтай гісторыі. Мгм. Я пабачыла трэц мужчыны, які напісаў тыпу, карацей, там у гэтым інтэрв'ю анлайнера было пра тое, што калі у цябе здараецца выкідыш на такіх тэрмінах, і ты вось так нараджаеш, цябе пасля адпраўляюць на выскабліванне маткі.
Вось і мужчына ў трэці пісаў тыпу: дзяўчаты, жанчыны, я не разумею, тыпу, гэта літаральна выскабліванне, ціпа што гэта? Ці гэта фігуральная тыпу фігура рэчы проста нейкая? Чаму ён так назваў? І ну і там просто куча каментароў пра тое, што ну добры дзень, вы пазнаёміліся з рэаліямі жаночай медыцыны, дзе ўсім як бы ну наплевать на жаночую боль, як бы ну асабліва з гінекалогіяй это страшна. Вось і што агляды праводзяцца тымі ж метадамі, якія былі распрацаваныя дзесяткі гадоў таму, таму што ну жанчына проста па прыродзе павінна цярпець і Мгм. все. Вось ну неяк так. Ой, дарэчы, пра роды яшчэ, а як тое, што людзям часта кажуць ціпа церпі, а калі ногі раздвигала, табе не балюча было, а зараз табе балюча. Да, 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 Трэш. Тыпу, трэш. то бок вы кажаце, наражайце дзяцей, а пасля вы кажаце такое вось. Да. Ну, гэта ўсё для мяне пра медыцынскую падрыхтоўку, навучанне працы з кліентамі, эмпатычную камунікацыю, курсы, якія, я думаю, ты не знойдзеш в беларускіх медычных універсітэтах. Таму што, наколькі я зразумела, і там па дактарах, да якіх я хаджу, гэта скіл. Ён просто так не з'яўляецца таго, што ты заканчиваеш медуніверсітэт. Гэта скіл камунікацыі з кліентам, і я магу адчуваць, калі доктар яго прайшла ці не. Ну і канешне, Так, не, гэта 100%. страшна, да. Теперь наша фінальная тэма. Мы пачалі з таго, што мы чыталі і якія навіны глядзелі, і апошнім хочам абмеркаваць, якія фільмы, серыялы і кіно мы паглядзелі. Вельмі коротка, збольшага, какие-то хайлайты, пастараемся без спойлераў. І я тады пачну. Я хацела распавесці пра Ladies First. Гэта фільм, які выйшаў уже некалькі месяцаў таму, уже не такі новы, пра тое, што жанчыны і мужчыны памяняліся месцамі, і мужчыны трэба вучыцца фліртаваць, сачыць за сабой, ісці Вікторыю Сікрэт набываць прыгожую бялізну, сачыць за харчаваннем і гэтак далей, каб ну, хоць неяк заслужыць сваю увагу. І ў гэтым фільме ўсе стэрэатыпы перагарнулі. Там мужчыны ўвесь час перабіваюць у гэтым сусвеце жанчын, там адбываецца ўвесь час Жанчыны кэтколінг. перабіваюць мужчын. Да, дзякую. Да. Вылезла. Да, адбываецца кэтколінг у бок гэтага мужчыны, ну і гэтак далей. Вось, фільм прикольны, я раю паглядзець, што мяне здзівіла. Калі я яго паглядзела, я заўважыла, што пачытала, што ў яго рэйтынг 5,8 з 10 на Rotten Tomato, 23% ў іншым месцы. І вы ведаеце чаму? Фільм не спадабаўся мужчынам. Я зайшла ў раздзел крытыкаў, і там проста адныя мужчынскія імёны. Ну, у гэтага фільма сапраўды ёсць свае хібы. Ну, па-першае, гэта камедыйны фільм. Па-другое, я вельмі згодна з крытыкай. І я таксама я сказала, калі мы ўключылі фільм, што калі б сусвет будавалі жанчыны, сусвет бы быў хутчэй за ўсё больш эмпатычным там і гэтак далей. Ён бы не будаваўся на гэтых патрыархальных прынцыпах, тому што там проста перагорнуты патрыархат. Вось. З іншага боку, мы не ведаем, які быў бы сусвет матрыархата. У нас как бы гэта адзін з варыянтаў. Вось. І там проста мужчынаў разрывае, як і мне падабаецца гэты фільм. Таму я раю, калі вы глядзелі, падзяліцеся з каментарах, як вам, і калі не, то да. Блин, ведаеш, Паглядзіце і напішыце. это месца для мема, мужчынскае эго, все што угодно. З Да. Ну, балонікам і іголкай. Так, ну там, мне падаецца, поінт увогуле быў, канешне, не ў тым, як бы свет выглядаў, мгм. калі будуць там кіраваць жанчыны, а ў тым, што это проста жорсткая зеркалка. Да, да, Але, канешне, цікава, што нават у гэтай зеркалцы тыпу жанчыны носяць абцасы там, карыстаюцца да. макіяжам і ўсё такое. Але я ўсё ж такі думаю, што гэта цікавы пункцік, але гэта не адмяняе таго, што часам карысна паглядзець на такія рэчы. Да. Дарэчы, Так. гэты фільм для мяне гэта вельмі відавочна, но я не адразу дапёрла. Што праз гэты фільм, што імёны ўсіх галасавых асістэнтаў жаночы, Аліса і Сірі, гэта жаночыя імёны. Я такая:
Мы выкарыстоўваем жанчын як асістэнтак, нават калі гэта AI. Я не памятаю, чаму менавіта ў фільме, таму што там памянялі на мужчынскі ці што. Вось. Таму нават какія-то такія рэчы могуць быць вельмі цікавыя і даваць вам нечаканыя інсайты. Гэта як кніжка "Небачныя жанчыны на мінімалках", на Ну да, маленькіх зусім мінімалках. мінімалка, да. Так, Што ты глядзела? я паглядзела, што я паглядзела? Я паглядзела "Гульню тронаў" упершыню, хаця гэта зусім не новы серыял. Вось, але я, напэўна, пра яго не буду, можа быць, толькі трошкі згадаю. З цікавага ж тое, што я в нейкі момант пачала там лічыць колькасць голых жанчын у серыі, таму што в нейкі момант гэта стала настолькі відавочна. І я такая, так, окей, зараз палічым, колькі голых жанчын там за адну серыю ці за некалькі серый і колькі голых мужчын за сезон. Вось. Можна было это закрэсліваць нават пункцікі. Піць кожны раз, калі ты бачыш голую жанчыну. Да, я думаю, для ночи серыялаў хорошая тэма, так сказаць. Вось. Але ў цэлым, ну, канешне, так у цэлым сюжэтна мне серыял спадабаўся, кром апошніх 2 сезонаў. Але з голымі жанчынамі, канешне, ну, база. Мем. Што я магу сказаць, да. Яшчэ я паглядзела як бы школьную меладраму, якая зараз, ну, якая в нейкі момант пачала вельмі форсіцца ў тиктоку і ў рілсах. Яна называецца Off Campus. Яна вось выйшла ў гэтым годзе. Там ёсць першы сезон з 8 серый. Ну, як бы сюжэт, што вось ёсць дзяўчына, там кампазітарка, спявачка, і вось ёсць хлопец з хакейнай камандай, і вось у іх там несапраўдныя стасункі, якія пасля становяцца сапраўднымі. Ну, карацей, в цэлым даволі класічны вельмі сюжэт для ўсіх фільмаў такога жанра, вельмі распаўсюджанае клішэ. Але з цікавага, чаму яно так разляцелася? Па-першае, голых мужчын там больш за голых жанчын. Вось. Ну, ці прыкладна пароўну, не ведаю. Ну, у любым выпадку ёсць на што паглядзець. Вось. Па-другое, усе звяртаюць увагу, што там няма нейкіх вельмі таксічных тропаў, таксама з традыцыйных гэтых камедый і меладрам. То бок там няма, напрыклад, гэтага школьнага падзелу на нейкія класы, тыпу там задротаў неўдачнікаў і вось хакеістаў, якія там крутыя. Ну, тут хакеісты таксама крутыя, але як бы тут нікога не буляць, ведаеш? Вось. Няма гэтага тропа пра нейкіх такіх дзяўчынак, каралеў школы, якія там падстаўляюць галоўную гераіню ці нешта такое, ці якія там спаборнічаюць з ёй за хлопца. Ну, карацей, вось нейкіх такіх штук няма, і гэта вельмі нязвыкла глядзець, і ты праўда задумваешся на тое, пра тое, наколькі табе ўвогуле цікава глядзець, так сказаць, на нешта адэкватнае, апынаецца, што это таксама можа захопліваць, і наколькі ўсе ўвогуле прызвычаіліся да нейкіх гэтых арэляў проста з нейкімі падставамі, канфліктамі, таксічнасцю і гэтак далей. Вось. З другога там кажуць шмат пра тое, што там зусім па-іншаму паказаныя стасункі, дзе людзі там размаўляюць, там паказаны, як герой, у якога ёсць праблемы з агрэсіяй, як ён з імі спраўляецца і гэтак далей. У мяне як бы да гэтых ліній ёсць ўсё адно нейкія пытанні, і я ўсё адно думаю, што ну, гэта не, ведаеш, не нешта ідэальнае, але з іншага боку. А дзе ёсць нешта ідэальнае ў гэтым жыцці? Нідзе няма. Так, і яшчэ пра гэты серыял кажуць, што там шмат жаночай энергіі, і таму як бы адгукаюць пра яго добра, але жаночая энергія не ў плане дыхаць маткай і вось гэта ўсё. Я, канешне, не ведаю, у якім сэнсе на ўвазе гэта мелі тыя, хто кажуць, але я гэта адчула ў тым, што там вельмі
поўныя жаночыя персанажкі у тым плане, што яны могуць быць і разумнымі, і прыгожымі, і з нейкімі сваімі праблемамі, і там з нейкімі сваімі марамі. І калі ты на гэта глядзіш, ты так натхняешся гэтым. І ну, табе праўда хочацца ідэнтыфікаваць сябе з кімсьці з іх. І табе не трэба выбіраць, то бок яны ўжо выбіваюцца за сярэднестатыстычны вобраз там спявачкі ці там папялушкі, якая Мгм. працуе, ці там разумныя дзяўчынкі ці прыгожыя дзяўчынкі, то бок яны ўжо выбіваюцца за гэты вобраз і бачацца Мгм. значна больш поўна і займаюць месца на экране. І ну табе праўда хочацца на гэта глядзець, і гэта вельмі прыемна. І яшчэ, напэўна, апошняе, што я скажу, там ёсць гісторыя як бы з траўмай, і мне падаецца, што для такога серыялу вельмі добра паказана, як гераіня з ёй спраўляецца, што кажуць ёй бацькі, якія яе любяць. Я ну, на тым моманце ўвогуле всплакнула просто, таму што ну, мне здаецца, это праўда, Мгм. там прыклад тых бацькоў, якія павінны быць у дзяцей і таго, што яны павінны казаць сваім дзецям. Мгм. Вось і ну, вельмі шчаслівыя людзі, якія адчувалі нешта падобнае. Вось. Э, ну так. Таму, карацей, ну гэта я лічу, што для свайго жанра гэта Мгм. вельмі мілы серыяльчык такі. Вот так Клас. вот. Дзякуй за параду, я занесла ў сваё паглядзець, таму што мяне таксама цягне зараз на кіно, дзе жанчыны, дзяўчыны, жаночыя персанажкі яны выходзяць за нейкія межы стэеатыпаў, асабліва мізагініі. Для мяне велічэзны рэд сцяг гэта мізагінія, і я час ад часу не магу перагледжваць тое, што я глядзела раней. Напрыклад, Вінкс я адкрыла, я зразумела: о, нет, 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 дзякуй, я не буду. Ад сексуалізацыі да таго, як дзяўчыны хейцяць дзяўчын. А бываю, я такая открываю як H2O. Я такая: вот это да. Офігенны серіал. Усім, хто не глядзеў H2O, просто дабай вады ў дарослым жыцці, у дарослым узросце, я супер раю. Вось, он офігенны, і хвасты сапраўдныя. Я коротко про яго скажу. Мне падабаецца, што па-першае, там падлеткі граюць падлеткаў, яны ўсе сапраўды 15-16 гадоў, і яны вядуць сябе як падлеткі. Калі яны вядуць сябе эмацыйна нестабільна, то ўзгадваюць, што яны падлеткі. Але вельмі часта яны ходзяць і выбачаюцца і размаўляюць, і у іх ёсць стасункі з сем'ямі і бацькамі. І у іх ёсць стасункі паміж сабой адэкватныя. І толькі ў апошні сезон яны дадалі дзяўчынку, якая забрала хлопца, і ўсе пачынаюць ее хейціць. Я не ведаю, што там здарылася в гэтым апошнім сезоне, но фандом лічыць яго, што не існуе. Вось я таксама. Таму да. Ну і проста для мяне гэта вельмі класны жаночы такі серіал, тому што там сапраўдныя хвасты, якія весілі некалькі, ну тыпу тон, ну в сэнсе яны былі вельмі цяжкія, там просто не еўрапейская мера вымярэння вагі. Вось. І яны там сапраўды плавалі. Ну, у сэнсе гэта была вельмі крутая фізічная падрыхтоўка, праца акцёрская. Такое больш не здымаюць. І, мабыць, завершым фільмам, які мы паглядзелі разам. Ой, так я уже про яго нават забылася. А я так хочу Э, сказаць, но вельмі коротка, таму што, па-першае, гэта то, што мы паглядзелі разам за гэты доўгі перыяд. так, ну можаш пачаць. Мы паглядзелі разам Voicemails for Isabel. Я не ведаю, як яго пераклалі на рускую мову. Калі даслоўна, то галасавыя паведамленні для Ізабель. Ну да, я маю на ўвазе, якая яго руская адаптацыя, я не ведаю. Вось. Не хочу... Вы можете все пагугліць і пра сюжэты, пра гэтак далей, што галоўна. Яго зняла жанчына, якая сама ў ім знялася, дзе ёсць і драма, і каханне, і камедыя. І ў гэтага фільма неверагодна высокія водгукі. І ён мне безумна спадабаўся, і я бачыла нават каментары, што гэта лепшы ромком апошняга часу, тому што там вельмі прадуманы ўсе персанажы, і жаночыя, і мужчынскія. І у іх есть вельмі цікавая матывацыя. І там ёсць усё, што людзі любяць в ромкоме. І там ёсць
вельмі пяшотныя сцэны кахання, але няма, напрыклад, сексуальных сцэнаў, і гэта ўсё яшчэ лепшы рамком лічыцца інтэрнэтам. Ось таму супер крутое кіно. Мне супер спадабалася з пункту гледжання таго, як жанчыны крута рэжысуюць і здымаюць. Я калі пачала глядзець, я шмат ад яго не чакала, шчыра сказаць. Мгм. Я думала, што там ну, будуць вельмі такія клішыраваныя сюжэтныя развязкі. Плюс там усё ну, у цэлым сутнасна пачыналася з дастаткова крыповай гісторыі, на маю думку, ну, з назвы зразумела. Тыпу чэл Да, слухае галасавыя дзяўчыны, якія як бы ёй не прызначаныя. Ну, скажем так, да, без спойлераў. да. Вось. Ну і для мяне гэта ўсё, канешне, ну, крыпова. Ён там тыпу прям доўга слухаў, але канешне, наколькі магчыма абыграць такі крыповы момант, яны абыгралі і гэта Да. мне падаецца, ну, наколькі гэта магчыма адэкватна. Вось, хаця я ўсё яшчэ лічу гэта Это крыповым. супер кріпово. Вось з цікавага, што я калі даведалася, што гэта зняла жанчына, я вельмі пасмяялася, таму што таксама ў фільме ёсць момант, які вельмі паказвае вось гэту дыскрымінацыю нейкую жанчын на працоўным Мгм. месцы і вось гэтую думку пра тое, што ну мужчын бяруць проста таму, што яны мужчына, а жанчыны як бы ну, проста не бяруць, таму што яны жанчыны. Ну я зараз утрырую, калі што. Да, да. Вось, але агульна выглядае так, і там ёсць такі момант, які мне падаецца, што нават можа быць не ўсе ж чытаюць. Можа быць, чытаюць не ўсе мужчыны, Мгм. але калі ты гэта глядзіш як жанчына ўжо з нейкай прызмы, то гэта вельмі смешны момант. Да. І мне здаецца, што такое магла толькі уставіць як бы жанчына як бы Да, да. у такі фільм. Ён вельмі І добра рэпрэзентуе дыскрымінацыю. Да. так, так. І яшчэ з таго, што ну, гэты фільм усё ж такі не толькі пра каханне, як я на пачатку думала, калі пачынала глядзець яго, я ўвогуле такая думаю, банальшчыну сейчас буду смотреть опять. Нет, ну я, конечно, в конце поплачу, но вось. Але як бы там яшчэ разам з гэтым паралельна ідзе тэма як бы пражывання страты. І мне падаецца, яна таксама дастаткова добра паказаная і Мгм. метафарычна ў нейкім сэнсе. Вось і на гэта было прыемна глядзець. Эм, І напэўна, нягледзячы на тое, што зараз усе пішуць пра тое, што жанр ромкома памірае і ўсё такое. Магчыма, Мгм. гэта сапраўды часткова так і ёсць, але я таксама думаю, што гэта адзін з лепшых фільмаў у гэтым жанры, Мгм. якім увогуле быў зняты за апошні час, і ўсё ж такі там нейкія рэчы не так адназначна абыграныя. Таму да. Таму, напэўна, можна сказаць, што калі вы хочаце паглядзець рамантычную камедыю, то мы раім. Да, раім 100%. І што, расклад таро? Да, і я хацела сказаць, што калі вы даглядзелі да гэтага моманту, па-першае, дзякуй вялікі, і па-другое, пішыце ў каментары, калі вы хочаце, каб мы абмеркавалі нейкія і тэмы, і у вас ёсць ідэі, і мы скарыстаем хутчэй за ўсё іх для наступных падкастаў. Значыцца, што? У бліжэйшы час, напэўна, варта быць асцярожнымі, таму што вы можете сутыкнуцца ці з нейкай рэзкасцю вас, ваш адрас і бескампраміснасцю, ці наадварот, вы можете нешта рэзка сказаць, за што пасля будуць наступствы. Але ў параўнанні з іншымі картамі это проста маленькі нюанс, таму што наступныя карты кажуць пра тое, што па-першае, мы ўсе будзем сябе вельмі гарманічна адчуваць, і што ўвогуле у нашым жыцці будзе нешта добрае завяршацца і нешта новае пачынацца. І таксама, што мы будзем адкрытыя свету, магчыма, кагосьці чакаюць нейкія падарожжы ці Мгм. проста нейкі новы досвед цікавы. І таксама разам з гэтым будзе нейкі фокус ва ўнутранае больш, калі мы будзем шмат разважаць, думаць, нешта асэнсоўваць магчыма. Магчыма, гэта будзе звязана з нейкай проста ну, не ведаю,
агульнай культуры, не ведаю, мы будзем нешта чытаць, асэнсоўваць, глядзець асэнсоўваць, можа вы будзеце глядзець кіно, якое мы параілі, і думаць, ці мы мелі рацыю, ці мы вам нахлусілі. Вось. Ну, карацей, у цэлым так. Такі Покажешь картки? прагноз. Так, карацей, вот першы, блин, как это показать? Вот першая з Перед такім котом. Окей. Так. Другая вот такая. Это типу хорошая. Окей. І трэцяя вось такая. З Класс. кацінай, як гэта сказаць па-беларуску, з кацінай вяшчункай. Вось так. Назовем гэта так па-беларуску. Ура! Дзякуй. Гучыць, як нас тут чакаюць вельмі добрыя тыдні. Прынамсі цікавыя, Да. дакладна. Дзякуй вам вялікі за праслухоўванне. Ставіце лайк, подписывайтесь, райце наш канал вашим сябровачкам і на сувязі. Так, дзякуй вялікі, што паглядзелі. Дзяліцеся, стаўце лайкі, каментуйце. Вельмі цікава пачуць вашыя меркаванні, як я ўжо казала. Будзем радыя любой падтрымцы і проста вашым праглядам таксама. Да. Пока! Добрага вам усяго, не ведаю, дня, месяца адпачынку, калісьці з вамі зноў пабачымся. Да.